Прачнуўся раніцай адной. Галава нібы калода. Такі гадлівы быў настрой, што сябе мне стала шкода. Вы запытайце мяне, адкажу адразу сходу. Я аказаўся у бядзе, едкую нажыў хваробу. У галаве сядзіць адно — у інтэрнэце кавырацца, праз тэлефоннае акно ў ім да ночы забаўляцца. А яшчэ такая справа, без яго ні ўлева-ўправа, калі ў ім я не сяжу, ад нервозу ўвесь дрыжу. Вы ж разумееце, сябры, інтэрнэт такая трасса, пасля яго нібы дурны. Урачу гатовы здацца. Дык скажу вам, не сакрэт, вырашыў невыпадкова, што не патрэбен інтэрнэт. Распачаў жыццё нанова. Каб пазбавіцца ад звычка ў інтэрнэце завісаць, тэлефон змяніў на кніжкі і з сябрамі стаў гуляць. А яшчэ сабе пуцёўку ў санаторый заказаў. Запісаўся ў трэнажорку, хобі новае прыдбаў. І што ж вы думалі, сябры? Адлягло і палягчала. А інтэрнэта з той пары у жыцці амаль не стала. Я вынес для сябе урок. І ты запомні, дружа, гэта: не пападайся на курок. Не стань здабычай інтэрнэта. Інтэрнэта.